З нагоды Дня інваліда ў Брэсце прайшоў і штогадовы фестываль творчасці людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Наш карэспандэнт Марыя Вячорка побывала на фэсце. «Паверу сябе» заклікае назва фестываля. 120 выхаванцаў з 11 тэрытарыяльных цэнтраў вобласці прыехалі ў Брэст, каб даказаць. Яны вераць у свае магчымасці і ім ёсць што паказаць. У праграме выстава, канцэрт, дыскатэка і салодкі стол для ўдзельнікаў. Усе рэчы на выставе дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва зроблены ўласнымі рукамі інвалідаў. Мы хотим показать людей с ограниченными возможностями, их способности, их желание жить, творить, любить. Это люди удивительно добрые, удивительно способные. Мы гордимся тем, что у нас 3 отделения одного пребывания для инвалидов, и мы с ними работаем. Арт-студыя тэрытарыяльнага цэнтра Маскоўскага района города Брэста, арганізатара фестывалю, на працягу 5 гадоў дапамагае людзям з абмежаванымі магчымасцямі раскрыць сябе ў творчасці. Яшчэ 6 канкурсантаў прыехалі на фестываль з цэнтра сацыяльнага абслугоўвання Брэсцкага района. Каб уразіць журы, яны падрыхтавалі выставы, песні і сцэніроўку. Понятно, что ребята немного особенные, которые хотят везде ездить, посмотреть, показать себя. Им очень интересны такие мероприятия, им всегда хочется куда-то ехать, чтобы их кто-то приглашал. З кожным годам расце ўзровень прадстаўленых на фестывалі творчых прац і канцэртных нумароў. Фестываль «Паверу сябе» – добры зарад для людзей з абмежаванымі магчымасцямі імкнуцца жыць паўнавартасным жыццём. Марыя Вячорка, Тыгран Акапян, абласныя навіны, Брэст.